Шыдлоўскі Александр Константинович – знакаміты беларускі кампазітар, заслужаны дзеяч культуры Беларусі і педагог, ганаровы грамадзянін Гродна і Смаргоні. 10 гадоў быў дырэктарам Гродзенскага абласнога дома народнай творчасці. Александр Константинович пакінуў пасля сябе значны след у музычным мастацтве Беларусі. З'яўляецца аўтарам звыш 200 песен, якія па сваіх інтанацыях вельмі блізкія да народных. Шырока вядомыя «Песня пра Гродна», «Ой ты нёман родны», «Ой зайграйце музыкі», «Гродзенскі вальс», «Колькі на небе зор». Апошняя, як толькі яна загучала, першым выканаўцам быў самадзейны хор Палаца культуры і трактарнага завода, то адразу стала папулярнай і хутка фалькларызавалася. Песня «Колькі ў небе зор» зараз гучыць на фоне і выконвае яе беларускі музыкант Артём Михаленко. Александр Константинович Шыдлоўскі нарадзіўся 18 чэрвеня 1911 годзе у вёсцы Мінкі на Смаргоншчыне. Мнагадзетная сялянская сям'я, у якой было 5 дзяцей, жыла небагата. Падчас Першай сусветнай вайны сям'я Шыдлоўскіх апынулася ў Сімбірску. У 1921 годзе яны вярнуліся на радзіму. Дом быў разбураны, цяжка працавалі і будаваліся. Але Александр працягваў вучобу ў школе ў Смаргоні, а затым у Віленскай і Клецкай беларускіх гімназіях. Александр стаў рэвалюцыянерам, падпольшчыкам, удзельнічаў у рабоча-сялянскім клубе змагання, працаваў інструктарам Віленскага акруговага камітэта камсамола Заходняй Беларусі. У 1930 годзе быў абраны дэлегатам ад сялянскай моладзі на кангрэс у Берліне. 5 гадоў правёў у турме ў якасці палітычнага вязня. Цяжкасці загартавалі яго волю, яго характар, і ён застаўся верным сваім ідэалам у служэнні радзіме. Пасля ўз'яднання заходняй і ўсходняй Беларусі Александр Шыдлоўскі вярнуўся ў бацькоўскую хату. Ён уважліва ўслухоўваўся ў мелодыі і песні вяскоўцаў. Прырода шчодра надзяліла гэтага чалавека не толькі высокай духоўнасцю, моцнай фізічнай сілай, але і прыгожым, непаўторным па тэмбры голасам. З 1940 года Александр Шыдлоўскі, артыст беларускага дзяржаўнага ансамбля песні і танца пад кіраўніцтвам Рыгора Шырмы. Падчас Вялікай Айчыннай вайны ансамбль даваў канцэрты ў тыле, на фронце, у шпіталях. Але ўжо ў сталым узросце сямейны чалавек і бацька Шыдлоўскі вырашыў здзейсніць сваю юнацкую мару – атрымаць адукацыю. І паступае завочна і паспяхова заканчвае ў 1950 годзе Маскоўскі дзяржаўны універсітэт Ламаносава. У 1960 годзе Александр Шыдлоўскі атрымлівае ганаровае званне «Заслужаны дзеяч культуры БССР» і становіцца дырэктарам абласнога дома народнай творчасці. У яго актыве стварэнне высокамастацкіх аматарскіх калектываў па ўсёй вобласці, якія цяпер шырока вядомыя. Адкрыццё першага на Беларусі музея народнай творчасці, сумленнае шчыраванне на ніве захапання і зберажэнне неацэннага скарбу народнай творчасці. Сэнсам жыцця Александра Константиновича Шыдлоўскага была не толькі вялікая любоў да ўсяго роднага, беларускага, не толькі вялікі гонар прыналежнасці да бацькоўскай спадчыны, але нязгаснае жаданне захаваць усё гэта, паглыбіць і перадаць нашчадкам на вякі.